Добрый дзень, паважаныя сябры! Працягваем вывучаць гісторыю Беларусі. Тэма ўрока «Як да нас прыйшла кніга». Пра жыццё продкаў у старажытныя часы нам паведамляюць пісьмовыя крыніцы, летапісы. У іх запісвалі звесткі аб найбольш значных гістарычных падзеях. Самым старажытным летапісам усходніх славян з'яўляецца аповесць мінулых гадоў. Яна была напісана ў Кіеве. Нашы продкі добра разумелі значэнне кнігі. Каля 1000 гадоў таму адзін летапісец сказаў так: «Кнігі – гэта рэкі, якія напойваюць увесь сусвет, ад іх зыходзіць мудрасць». Кнігі ў даўнія часы былі толькі рукапісныя, вялікія і цяжкія. Паперы тады яшчэ не было. Таму кнігі пісаліся на тонка вырабленай цялячай, авечай ці казінай скуры. Загалоўкі і пачатковыя літары размалёўвалі фарбамі, аздаблялі малюнкамі. Вокладкі рабілі з 2 дошчачак. Іх абцягвалі скурай і ўпрыгожвалі каштоўнымі камянямі. Да вокладкі прымацоўвалі металічныя засцяжкі, каб кнігу можна было зашпільваць. Галоўнымі цэнтрамі перапісвання кніг на беларускіх землях былі старажытныя гарады Полацк і Тураў. Менавіта там перапісвалі першыя кнігі. У пачатку 12 стагоддзя ў Тураве нарадзіўся хлопчык. Калі ён вырас, то стаў манахам і ўзяў імя Кірыла. Ён пачаў пісаць павучэнні пра тое, як павінны жыць людзі. Каб маліцца за людзей, Кірыла добраахвотна зачыніўся ў высокай драўлянай вежы, збудаванай на беразе Прыпяці. Доўгія месяцы людзі насілі яму ў вежу толькі ваду і хлеб. Ён знаходзіўся ў роздуме, пісаў малітвы, што вядомыя і цяпер. Сучаснікі за красамоўства называлі яго залатавустам. Кірыла Тураўскі заклікаў людзей любіць адно аднаго. Многія яго кнігі дайшлі да нас. Яны сведчаць пра тое, што старажытная Беларусь была багатая на таленты. У горадзе Тураве пастаўлены помнік Кірылу Тураўскаму. Пры раскопках у Віцебску археолагі знайшлі берасцяныя граматы, старажытныя пісьмы. У тыя часы пісьмы пісаліся на бяросце бярозавай кары або дошчачках, пакрытых тонкім слоем воску. Літары надрапваліся на кары ці выціскаліся на воску металічнай палачкай. Яе ніз, якім выводзіліся літары, быў востры, а верх меў форму лапатачкі, ёй заглажваліся памылкі. І так, на сёння наша размова закончана. Дзякуй, што вы былі са мною. Да сустрэчы, сябры. Падпісвайцеся на канал. Да пабачэння!